Дэсант узбекскіх гастарбайтараў на Віцебшчыне. Гомельская тэробарона рыхтуецца супрацьстаяць дронам. Трагедыя беларуса ў швейцарскіх Альпах і першы фіналіст футбольнага мундыялю. Пра гэта і іншае ў кароткім выданні навінаў з серады 15 ліпеня на Белсаце. Пачынаем. У Беларусі зніклі яшчэ 5 населеных пунктаў. Вынікае з інфармацыі, апублікаванай на сайце Белгеадэзіі. Рашэнне аб іх ліквідацыі былі прынятыя яшчэ напрыканцы чэрвеня. Адразу 4 населеныя пункты месціліся ў Пастаўскім раёне на Віцебшчыне. Гэта вёскі Алашкоўшчына і Мацковічы, а таксама хутары Ерынава і Падсосна. На дадатак ліквідаваная вёска Крывое сяло Ляхавскага раёну на Берасцейшыне. Агулам з пачатку года ў Беларусі зніклі 18 населеных пунктаў. 15 з іх месціліся ў Віцебскай вобласці. За апошнія 30 гадоў сельскае насельніцтва ў Беларусі зменшылася на 1 мільён 300 тысяч асобаў. Больш за 200 грамадзянаў Узбекістану, пра працоўную міграцыю якіх дамовіліся Лукашенка і кіраўнік сярэднеазіяцкай краіны Мірзіёеў, ужо ў Беларусі. Паводле прэс-службы агенцтва міграцыі пры кабінеце міністраў Узбекістану, прыбылыя грамадзяне гэтай краіны будуць працаваць у сельскай гаспадарцы і жывёлагадоўлі. Мігранты прыехалі без сем'яў, хоць Лукашенка запрашаў прыязджаць з сем'ямі. Пагадненне падпісалі з камітэтам па працы, занятасці і сацыяльнай абароне Віцебскага аблвыканкаму. Паведамлялася, што працаваць яны будуць у Бешанковіцкім, Віцебскім, Лёзнінскім і Шумілінскім раёнах. З дапамогай працоўнай міграцыі ўлады спадзяюцца вырашыць праблему недахопу працоўных рук, асабліва ў сельскай гаспадарцы. Раней Лукашэнку не ўдалося завабіць у Беларусь запланаваных 150 тысячаў мігрантаў з Пакістану. Да чаго рыхтуюцца? Выданне «Флагшток» звярнула ўвагу на новыя тэндары дзяржаўных закупаў на патрэбы гомельскай тэрытарыяльнай абароны. Калі раней у спісе закупаў фігуравалі ў асноўным канцылярскія тавары, то цяпер для тэробароны шукаюць аўтааграджальнікі «Ліана», электрастанцыі, калючы дрот, маскавальныя і антыдронавыя сеткі. Агульная сума закупу 16 тысяч рублёў. Паставіць тавар трэба да 14 жніўня. Мяркуецца, што падобны заказ можа сведчыць аб падрыхтоўцы чарговых, але не анансаваных вучэнняў тэробароны. Ці пра тое, што дзейнасць гэтых фармаванняў перастае быць паказною і фармалізаванай, і ўлады сапраўды разглядаюць магчымасць ужывання тэробароны і падвышаюць яе матэрыяльную базу. Адразу 2 сур'ёзныя дарожна-транспартавыя здарэнні адбыліся ў абласных цэнтрах Беларусі на пешаходных пераходах. Гэтак у Віцебску пацярпеў 9-гадовы раварыст. На скрыжаванні Маскоўскага праспекту і вуліцы Караткевіча ён трапіў пад колы легкавіка «Вольва». З цялеснымі пашкоджаннямі дзіця даставілі ў шпіталь. А ў горадні траўмы атрымаў 46-гадовы пешаход. Кіроўца «Газелі» збіў яго проста на пераходзе на Азёрскім шасэ. Мужчына ў больніцы, вядзецца правяранне. Грамадзянін Беларусі загінуў у швейцарскіх Альпах. Трагедыя адбылася 12 ліпеня на гары Матэрхорн на вышыні каля 4030 метраў. Загінулі 2 альпіністы – беларус і ягоны напарнік з Ізраілю. Як паведамляе партал Ynet, са спасылкаю на сваякоў загінулага ізраільцяніна, мужчыны спускаліся ўніз і ў гэты момант трапілі пад камняпад. Вартавальная аперацыя доўжылася некалькі гадзінаў, быў задзеяны верталёт. Аднак ратавальнікі змаглі толькі зафіксаваць смерць альпіністаў. Гібель грамадзяніна Беларусі пацвердзіла Міністэрства замежных справаў. Станам на раніцу 15 ліпеня ягоную асобу не ўдакладняюць. Зборная Іспаніі стала першым фіналістам чэмпіянату свету. У паўфінале піренейцы выявіліся мацнейшымі за французаў. Гол з пенальці Мікеля Айресабаля ў першым тайме і трапны стрэл Педра Пора пасля перапынку сталіся адзінымі ударамі іспанцаў у створ брамы трохкаляровых. Але гэтага аказалася дастаткова. Атакавальная моц французаў была цалкам нейтралізаваная іспанскую абаронай. 2-0 і іспанцы робяць упэўнены крок да вырашальнага матчу ўсяго мундыялю.
Францыю цяпер чакае суцяшальны матч за бронзавыя медалі, а супернік іспанцаў у фінале вызначыцца сёння ў прынцыповым супрацьстаянні ў Атланце зборных Англіі і Аргентыны. Назваць выразнага фаварыта гэтага матчу цяжка. Нават букмекеры даюць прыкладна аднолькавыя каэфіцыенты. Ці зможа Англія адпомсціць за скандальную руку Бога ад Марадоны ў 1986-м? Ці на сваім хутчэй за ўсё апошнім мундыяле Месі замахнецца на яшчэ адзін тытул? Даведаемся ўжо хутка. Пачатак гульні о 22 гадзіне паводле менскага часу. Візіт на радзіму першай ракеткі свету Арыны Сабаленкі ператварылі ў падзею летняй дзяржаўнага значэння. Учора Сабаленка ў суправаджэнні жаніха, ахоўніка і сабакі Эша адкрыла ў Менску новыя грунтовыя тэнісныя корты. Менавіта ў гэтай школе будучая першы нумар рэйтынгу пачынала свой спартовы шлях. Па тэрыторыі Арына перасоўвалася ў суправаджэнні групы з 8 ахоўнікаў, якія не падпускалі да спартоўкі ахвотных атрымаць фота ці аўтограф. Імпрэза з удзелам знакамітай спартоўкі выклікала вялікі ажыятаж, асабліва сярод малодшага пакалення, хоць мерапрыемства чамусьці анансавалася як выключна для дарослых. Пасля праслухоўвання дзяржаўнага гімну і афіцыйнага адкрыцця пляцоўкі Сабаленка правяла невялікі майстар-клас і афіцыйную аўтограф-сесію. На АЗС беларуснафтаў у Барановічах усталявалі скульптуру гераіні савецкага фільму «Каралева бензакалонкі» вытворчасці кіеўскай кінастудыі імя Даўжэнкі. Гаворка пра дзяўчыну Людмілу, ролю якой выканала Надзея Румянцава. Скульптура паўтарае працоўны строй гераіні фільму – берэт, сарафан і ролікавыя канькі. У руцэ бронзавая Людміла трымае заправачны пісталет ад бензакалонкі, якая стаіць побач. Выглядае не ўсім каментатарам у сацсетках, новая скульптура прыйшлася даспадобы. Некаторыя параўнуюць яе са скандальна вядомай Алёнушкай, якую усталявалі ў расійскім Новаваронежы. Гомельскі драматычны тэатр цяпер набірае актораў у трупу без адукацыі і фактычнага досведу. Адпаведная інфармацыя, пазначаная ў абвестцы о пошуку новых актораў, звярнула ўвагу выдання «Хомель Дейс». Як бонус у абвестцы таксама абяцаюць дапамогу ў далейшым паступленні ў Беларускую акадэмію мастацтваў. Праслухоўванні кандыдатаў ужо пачаліся. Памер заробку не называюць. Пасля 2020 года з палітычных прычынаў у гомельскім драмтэатры звольнілі шэраг актораў. Карыстальнік сацсеткі Трэц зняў вялізную колькасць буслоў, якія прыляцелі на паркоўку могілак Лясное побач з Менскам. Каментатары пад допісам гадаюць, чаму птушкі сабраліся ў такой вялізнай колькасці і менавіта побач з могілкамі. Глядзім без каментара. Пра развіццё падзеяў апавядуць мае калегі ў вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і студыі «Белсат», як заўсёды, о 19 гадзіне па Менску. Заклікаю падпісвацца на нашыя сацыяльныя сеткі, а таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайк і пракаментаваць гэтае выданне ў Ютубе. Так вы падтрымаеце нашу працу і дапаможаце распаўсюду незалежнай інфармацыі. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».